Добрый вечер. А я вось подарунок рыхтую. Такая важная отказная справа. Ой, я нават хвалююся. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне топа. Салют. О, колькі цукерак. Можна пачаставацца? Ні ў якім разе. Гэта подарунок. Табе падарылі цукеркі? О, чаму тады не падзеліся з сяброўкай? Не мне. А я цукеркі вырашыў падарыць. Ой, топачка, каб ты цукеркі камусьці дарыў. Вось дзіва. Цукеркі. Ой, гэта сапраўдная каштоўнасць. Салодкая, тое без чаго жыць немагчыма. Во! Гэта табе немагчыма. А я вось цукеркі люблю, але лёгка магу і без іх абыходзіцца. Шмат чаго смачнага, але больш карыснага ў свеце ёсць. А я ведаю, з больш карыснага за цукеркі толькі мёд. Дарэчы, прынясу слоечак самага смачнага. Рысячка, а ты пакуль, сцеражы цукерачкі і глядзі, каб ні адна муха над імі не праляцела. Глядзі. Ніколі такога не бачыла, каб топа пакінуў на стале цукеркі, а сам пайшоў. Ён пакуль усё да апошняй не з'есць, звычайна не адыходзіцца. А вось і муха прыляцела на цукеркі. Кыш, кыш, ідзі адсюль. Цікава, каму гэта топа такі падарунак рыхтуе? Ой, вось, яшчэ падаруначак. Ой, ну што, цукеркі ў парадку? Муха не пролятала? Якраз пролятала. Але я спакойчыка яе выправіла. Ой, вось і добра. Як лічыш, цудоўны падарунак атрымаецца? Вельмі салодкі. Толькі, топачка, адкажы, калі ласка, для каго ты ўсё гэта рыхтуеш? Рысячка, для лета! Для якога такога лета? Лето? Лето у нас одно. Теплое, ласкавое, веселое, любимое его. О, для лета? Пачакай, топачка, толькі яно скончылася. А да новага чакаць ды чакаць. Яшчэ восень, зіма і вясна. Вось, таму я і рыхтую падарунак. Адпраўлю яго лету, каб яно памятала пра мяне і хутчэй вярталася. Топачка, а ведаеш, дзе зараз лета? Ведаю. Ведаю, што недзе далёка, але дакладнае месца мне невядома. О, можа, ты пра гэта ведаеш? Не, але я ведаю, хто нам дапаможа. Коска, працяжнік, абзац, абзац. Ой, прывітанне, сябры мае. Коска, прывітанне. Добры вечар, сяброўка. Коска, ты ж усё ведаеш. Ну, ўсё не ўсё, але пра тое, што чытала ў кніжках, ведаю. У топа да цябе будзе вельмі складанае пытанне. Паспрабую адказаць, толькі ці спраўлюся я? Коска, адкажы, калі ласка, дзе зараз наша лета? Ну як дзе? На другім краі зямлі. Значыць, далёка-далёка? Так, калі ў нас было лета, то мы гулялі, купаліся, загаралі. Яшчэ грыбы ды ягады збіралі. Ой, прыгожыя букеты рабілі. І паспелі зрабіць многа-многа фотаздымкаў. А яшчэ мы былі ў цудоўным настроі. Так, а калі мы усміхаемся, то самі нагадваем летняе сонейка. Вось,
я і вырашыў адправіць лету падарунак, каб яно пра нас не забывалася і хутчэй вярталася. Во. Коска, Топа сам не з'еў салодкае. Усё для лета падрыхтаваў. Добра ты прыдумаў, Топачка, з падарункамі. Толькі вось калі мы лета папросім вярнуцца да нас хутчэй, гэта значыць, што лета хутчэй скончыцца на другім краі зямлі. А значыць, лісце стане жоўтым, Ага. дні карацейшымі ды халаднейшымі. О, як у нас зараз. Ой, Топачка, ты уяві, як дзеці на другім канцы зямлі таксама захочуць сабе лета вярнуць. Ой, і будуць таксама прасіць яго затрымацца ў іх. А нам тады што? Холодны вецер ды дождж? Так, перш чым нешта прасіць, трэба падумаць, якія вынікі могуць быць. Ці не зробіш ты каму-небудзь дрэнна сваімі жаданнямі? А лета гэта цудоўная пара, але і восенню вялікая колькасць фарбаў. А зіма час самых вясёлых забаў. Санкі, лыжы, канькі, ды простыя снежкі. А першацветы вясной гэта ж сапраўднае дзіва. І праўда. Пра гэта я не падумаў. А Коска табе гаварыла. Спачатку падумай, а потым рабі. Значыць, ідэю з падарункам для лета трэба адкласці. Ні ў якім разе, Топачка, дарыць падарункі – гэта вельмі добрая ідэя. А атрымліваць іх як прыемна. Ой, з гэтым згодны. Так, значыць, падарунак для лета я падрыхтую, толькі вось па якім адрасе яго адпраўляць. Думаю, што з гэтым нам дапамогуць пералётныя птушкі. Правільна, яны якраз адпраўляюцца ў вырай, туды, дзе зараз цёпла. Значыць, яны абавязкова сустрэнуцца з летам. І перададуць яму падарунак ад калыханкі. А калі птушкі вернуцца, яны прынясуць нам невялікі падарунак ад самога лета. А час хутка пройдзе. Не паспеем і вокам міргнуць, як лета будзе тут, як тут. Цудоўна! Тады дапамажыце мне падарунак скласці і давайце, мультфільм глядзець. З задавальненнем. А зараз час чысціць зубкі ды мыць тварыкі. А потым на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Цёплых сноў! І самых цікавых. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.